Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А як вы лічыце, сёння звычайны дзень ці чароўны? Прывітанне, Топа, трымай! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют! Ой, Рысечка, а чаго ты такая вясёлая? Нават святочная? О, чаму не? У мяне цудоўны настрой, і я хачу дзяліцца ім са сваімі сябрамі. Проста так? Вядома, майго добрага настрою на ўсіх хопіць. Цудоўна. Дзяліся, калі ласка, і са мной, і з усімі нашымі гледачамі. Давай пагуляем, Топачка. У добрым настроі любая справа цудоўна атрымліваецца. Давай, я не супраць. Толькі ў што-небудзь хуткае. Рмау. Так, о, у валейбол мы гулялі не так даўно. На лыжах каталіся, Так, на скакалцы скакалі. так. А вось мячык. Мы даўно мяч на хуткасць не перакатывалі. Што гэта за гульня такая? А гэта, Рыся, мая гульня. Я толькі што прыдумаў. І ў яе цудоўна можна гуляць у пакойчыку. Мне ўжо цікава, таму адразу згаджаюся. Я назову гульню «Хуткая лапа». Не-не-не, пачакай. Топа, хуткая лапа, а? Ну, як табе? Рмау, гэта вельмі цікава. Ты растлумач правілы. М? У гэтай гульні ўсё проста. Так. Хто больш мячоў перакоціць адзін аднаму, той і выйграў. Зразумела? Зразумела. Беражыся, Топа, хуткая лапа. Я майстар у спартыўных справах. Рмау. Ну, гэта мы яшчэ праверым. Так, на, трымай. Так. Давай зараз ты. Прыняла. Ха, а цяпер ты. Ха, чаму так слаба? Ты ж спортам займаешся. Давай, мацней падавай. Рмау. А вось і падам. Ла! Вось так і трэба было. Але ў другі раз я дакладна перамагу. Ну, гэта мы яшчэ паглядзім, Рмау. Давай, давай яшчэ разочак. Не, Топачка, хопіць на сёння. Давай усе хуткія гульні працягнем заўтра. Мне больш не хочацца. Хочаш, памалюем? Не хачу. Хачу гуляць у сваю гульню. Хм, ну так гуляй, я ж табе не перашкаджаю. О, Рыся, а як я сам буду ў яе гуляць? Гэта немагчыма. Ты павінна мне дапамагчы. Ты ж мая сяброўка. Так, сяброўка, але я больш не хачу гуляць у тваю гульню. Я хачу займацца сваёй справай. Можаш са мной разам. Давай памалюем. Рмау. Я не буду больш з табой гуляць і размаўляць таксама не буду. Топачка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нічога не чую. Добры вечар, сябры. Прывітанне, Маша. А што з тваім настроем, Рыся, і чаму Топа са мной не вітаецца? Чаму Топа са мной не размаўляе, я ведаю. А чаму з табой так сябе паводзіць, не разумею. Так, а што ў вас здарылася? Ах, мы доўга гулялі ў гульню, якую ён сам прыдумаў. Нам было вельмі весела, але потым мне трохі надакучыла, і я прапанавала заняцца чым-небудзь іншым, памаляваць, напрыклад. А Топа што? А ён проста пакрыўдзіўся на мяне. Хм, і чамусьці на мяне? Ён і са мной не вітаецца. Ах, робіць выгляд, што не бачыць нас і нават не чуе. Непрыемная гісторыя. Але я ведаю, што нам трэба рабіць. Так. Глядзі, Рыся, якая вялікая бочачка. Так, давай яшчэ сюды больш жоўтага колеру. Добра. Так, добра. Табе? А вось. Ага. Давай маленькую пчолку. Так. А што вы там малюеце, а? Так, Рыся, можа, яшчэ одну намалюем? Ну, І без мяне малюеце? І сюды. так. Ну, вось і гатова. Здорава! Як цудоўна атрымалася! Малюнак быццам пахне мёдам. Можа, мы і паспрабуем чай з сапраўдным мёдам. Смакота! Так, хопіць! Чаму вы без мяне малявалі, а цяпер не клічаце піць чай з мёдам? Топачка, мы з радасцю, але ты сам спачатку са мной не павітаўся, потым маляваць не захацеў. Ты вып'еш чаю з мёдам, а потым зноў пачнеш крыўдзіцца. Ці прапануеш пагуляць у тое, што нам не падабаецца? Ну, не ведаю пакуль. А ўсім патрэбна знаходзіць баланс і ўмець дамаўляцца. Спачатку пагулялі ў тваю гульню, потым у маю. Тады не прыйдзецца крыўдзіцца з-за гульняў і псаваць адзін аднаму настрой. Ой, зразумеў. Будзем ва ўсім шукаць баланс. І вучыцца дамаўляцца. Вось і добра. Хачу папрасіць у вас прабачэння за свае паводзіны. Я ўсё зразумеў. Я прабачаю цябе, Топачка. І я таксама. Можа, зараз мультфільм паглядзім? Ага, які-небудзь сяброўскі. А цяпер самы час чысціць зубкі ды мыць тварыкі. А потым класціся на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Рмау! Салодкіх сноў, сябры! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня.